Першай гаспадаркай, куды завіталі прадстаўнікі камітэта дзяржкантролю, стала камунальнае сельгаспрадпрыемства «Эксперыментальная база Майск». Вось уже некалькі год запар на малочна-таварнай ферме Галеншчыцы не працуе неабходнае абсталяванне. У прыватнасці аўтаматызаванае кіраванне статкам. Комплекс быў рэканструяваны і ўведзены ў эксплуатацыю ў 2012 годзе. І па словах прадстаўнікоў прадпрыемства, пытанне па функцыянаванні тэхнікі ўзніклі амаль што адразу. Зараз улік вядзецца ў ручным рэжыме, а сачыць трэба за станам звыш 550 кароў. Частично мы пытались через, по-моему, в 2015 году мы пытались, эти чипы там частично восстанавливали, ремонт там производили. Но ввиду того, что присоединили до нас остальные хозяйства, помимо Любишиц, 3 года назад мы присоединили еще Вольку. На сегодняшний день мы не совсем располагаем возможностью одновременно, так сказать, тоже заняться ремонтами этих чипов. У адрес прадпрыемства накіравана рэкамендацыя аб ліквідацыі выяўленых парушэнняў. У цэнтры ўвагі супрацоўнікаў камітэта дзяржкантролю таксама пытанне якасці ўтрымання жывёл і падзяжу буйной рагатай жывёлы. Агульнаабласная статыстыка па гэтым пытанні знізілася, але ў 7 раёнах, у ліку якіх і Івацевіцкі, лічбы ўзраслі. Например, в ОАО «Обровский» падеж крупного рогатого скота в 2019 году увеличился в 4,9 раза и составил 199 голов, что составляет 5,5% от общего поголовья в хозяйстве. Основными причинами выбытия сельскохозяйственных животных в хозяйствах являются заболевания органов пищеварения, что в свою очередь свидетельствует о несоблюдении рационов кормления. Ёсць і факты незаконнага збыту жывёлы. Так, ОАО «Косово» установлен факт реализации значительного количества КРС физическим лицам за наличный расчет, так и за счет заработной платы. В 2018 году было реализовано 91 голова КРС, а в 2019 – 63 головы КРС. Материалы направлены в Департамент финансовых расследований Комитета государственного контроля. У рамках рэйдавых мерапрыемстваў прадстаўнікі камітэта дзяржкантролю ацанілі стан тэхнікі і гатоўнасць гаспадарак да пасяўной. Сярод адрасоў філіал «Добромысль» дзяржаўнага прадпрыемства «Брэстравы». Тут уже приступили до севу ранних яровых зерневых культур. Техника находится, можно сказать, 100% исправности. К выходу поля готовы все. Семена в наличии есть, притравлены. Почва подготовлена. В данный момент будем обращать внимание на заготовку качественных кормов, на лечение нашего крупного рогатого скота. Падчас рэйду прадстаўнікі камітэта дзяржкантролю Брэсцкай вобласці наведалі 4 гаспадаркі Івацевіцкага района. Па выяўленых парушэннях даны прадпісанні па іх ліквідацыі. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».